Высокатэхналагічнае абсталяванне шведскай вытворчасці, прасторнае памяшканне, будаўніцтва новай малочна-таварнай фермы ў Беражным раённага маштабу. За больш як 30 гадоў гэты другі аб'ект пабудаваны за так званыя чарнобыльскія сродкі. Дагэтуль, згодна з праграмай ліквідацыі наступстваў аварыі на Чарнобыльскай АЭС, раней будаўніцтва ішло ў асноўным на Гомельшчыне. Першая ферма ў межах праграмы ў Столінскім раёне з'явілася 2 гады таму ў Альманах. Сама база в районе довольно-таки устаревшая. У нас на сегодняшний день 57 молочно-товарных ферм и комплексов, из которых только 27 уже подверглись какой-то модернизации. Акрамя будаўніцтва новай фермы, па чарнобыльскай праграме ў Дубянцы неабходную рэканструкцыю Беражное праводзіць і за ўласны кошт. За 3 гады абнавілі даільна-малочныя блокі, сялятнікі і памяшканні для дойнага статку на іншых фермах. Паралельна з гэтым, з 2016 года гаспадарка праводзіць падрыхтоўку меліяраваных земляў пад вырошчванне зялёных кармоў. Сёння ўжо выканана 60%. Мы уже 3-й год подряд производим реконструкцию и строительство сенажно-сеялочных траншей. В этом году у нас введено в эксплуатацию порядка 35 новых траншей и 14 произведена реконструкция. Таким чынам, кармавая база добрая, а увядзенне першай чаргі дубянецкай фермы выводзіць малочную вытворчасць на новую прыступку. Да таго ж палепшыцца, а галоўнае – палегчыцца праца людзей. На сегодняшний день мы доим 144 головы. Планируется довести до 550 ферма рассчитанная. Доим на сегодняшний день 11,2 на корову. В будущем довезут, надеемся, на большее, на 15. Ужо до конца будучага года гэтая ферма цалкам запоўніцца дойным статкам. Гэта дазволіць Беражному, якое на працягу апошніх 4 гадоў мае устойлівую дынаміку развіцця, павысіць вытворчасць малака на 60%. Татьяна Будгусаим, Олег Завадский, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».